Гаспадарства, працягнем гэтую тэму ўжо цяпер. У студыі са мной Віталь Рамашэўскі, сябра Каардынацыйнай рады. Вітаю. Добрага вечара. А на відэасувязі да нас далучаецца Ольга Павук, віцэ-спікерка Каардынацыйнай рады. Добрый вечар. І Андрэй Жураўлёў, сябра Каардынацыйнай рады таксама. Гаспадарства, не дае нам пакою Каардынацыйная рада. Хочам даведацца, што ж будзе далей? Чым Каардынацыйная рада трэцяга склікання мае адрознівацца ад той, якая ёсць сёння? Можа, як віцэ-спікерка, гаспадарыня Ольга? Ой, выбачце, яшчэ раз пытанне можна? Чым Каардынацыйная рада трэцяга склікання будзе адрознівацца ад той, што мы маем сёння? Так, па-першае, гэта менавіта тыя самыя выбары, таму што калі сазываўся другі склад Каардынацыйнай рады, то было шмат нараканняў пра тое, што незразумела, як туды людзі патрапілі, што не было сапраўды нармальных выбараў. І вось мы ўжо абраныя людзі, якія былі у тым годзе, то зараз мы хочам зрабіць непасрэдныя выбары, дзе змогуць удзельнічаць усе беларусы, і каб не было нараканняў пра тое, як людзі трапілі ў Каардынацыйную раду і хто яны такія. Змогуць удзельнічаць усе беларусы. Пытанне, гаспадару Віталь, ці усе беларусы захочуць удзельнічаць у гэтых выбарах? Я думаю, што маё меркаванне такое, што, на жаль, удзел у гэтых выбарах будзе досыць абмежаваны. І в асноўным магчымасцю такой скарыстаюцца прадстаўнікі беларускай дыаспары, тыя людзі, которые знаходзяцца за мяжой. Але тут прадказаць складана, магчыма, і шмат беларусаў знутры краіны захочуць прыняць удзел. Зрэшты, самім выбарчым працэсам і арганізацыяй электроннай пляцоўкай займаецца Павел Лібер. І як мы ведаем, што вось менавіта на платформе «Голас» не было ніводнага взлома, ніводнай уцечкі інфармацыі ў адрозненне ад іншых там шматлікіх платформ. Таму я са свайго боку давяраю, напрыклад, гэтай платформе, але разумею, што многія людзі будуць, напэўна, баяцца галасаваць. А колькі галасоў павінна быць на гэтай платформе, каб выбары лічыліся, што яны адбыліся? Калі ласка, можа, кожны з вас прадставіць сваё меркаванне. Гаспадару Андрэй, вы яшчэ не выказваліся сёння. Так, прывітанне. Гэтае пытанне яшчэ не вырашана да канца, і я спадзяюся, што яно будзе абмеркавацца досыць шырока. Але ўсё ж такі я б хацеў сказаць, што магчыма і не трэба ставіць нейкі ніжэйшы парог да таго удзелу, які прымуць беларусы, каб гэтыя выбары былі прызнаныя. Так што, калі умоўна прагаласуе 100 чалавек, то выбары адбыліся? Я б сказаў, што так, гэта будзе наш вынік. Гэта той вынік дэмакратычных сіл, які мы атрымаем, і гэта той вынік, з якім нам патрэбна далей працаваць. Які вы вынік чакаеце, гаспадар Віталь? Я не буду прагназаваць, але я лічу, што до 10 000 чалавек здолеюць прагаласаваць на гэтай платформе. І, на жаль, я настойваў на тым, каб выбары і ў папярэдні склад Каардынацыйнай рады праходзілі праз галасаванне. Аднак супольная пазіцыя, на жаль, і офіса, і кабінета, і чальцоў Каардынацыйнай рады большасці мінулага склада была такой, што, маўляў, пакуль што мы не падрыхтаваны і прагаласуе хіба што 100 000. Але час ідзе, і ўсё больш і больш небяспечна людзям становіцца удзельнічаць у кампаніях дэмакратычных сілаў. Вы ж самі сказалі, што робіць Лібер, усё будзе бяспечна. Я давяраю гэтай платформе, але трэба ўлічыць, што я, напрыклад, персанальна зараз не знаходжусь у Рэспубліцы Беларусь, я знаходжусь і на сталым месцы жыхарства ў Рэспубліцы Польша, я вымушаны эмігрант з Беларусі. 500 000 беларусаў выехалі пасля 2020 года ў замежжа, кажуць. Вы ведаеце, што многія з гэтых людзей маюць сваякоў у Беларусі, і рэжым працуе. Вось гэтыя кампаніі і дыскрэдытацыі, кампаніі запалохвання, і кампаніі гвалту ў дачыненні да сваякоў дзейснай Каардынацыйнай рады. Мы памятаем, што зусім нядаўна, 3 месяцы таму толькі масавыя ператрусы былі, і арышты сваякоў, і ўзломы кватэры, маёмасці. І я магу сказаць, падзяліцца сваім досведам, што людзі нават знаходзячыся тут на эміграцыі, нават з палітычных прычынаў, часам баяцца выходзіць на масавыя дэманстрацыі, мітынгі, будь то ў Варшаве ці ў іншых гарадах, альбо наведваць палітычныя офісы. Гэта тая рэчаіснасць, з которой нам трэба лічыцца. Але гэта не значыць, што выбары ў Каардынацыйную раду не трэба праводзіць. Гаспадарыня Ольга, у гэтай рэчаіснасці якія вашыя чаканні, якая лічба павінна быць, каб выбары адбыліся? Пра лічбу таксама не скажу, але я думаю,
вельмі шмат будзе залежаць ад таго, як спрацуе каардынацыйная рада на агітацыі, як спрацуе такая кааперацыя са СМІ Беларусі. Я думаю, што нам патрэбна даносіць неабходнасць гэтых выбараў з усіх каналаў. Нам патрэбна падтрымка, і трэба памятаць, што сённяшнія выбары гэта такая працэс абуджэння ўсёй супольнасці. Гэтыя выбары яны патрэбны беларусам для таго, каб набываць гэтыя практычныя навыкі. Дзеля чаго патрэбныя гэтыя выбары беларусам? Мне, як беларусу, навошта галасаваць за кандыдата ў каардынацыйную раду? Як я сабе гэта ўяўляю. Каардынацыйная рада гэта такая практычная пляцоўка, дзе беларускія актывісты могуць паспрабаваць сапраўдную палітыку, выпрацоўваць працэдуры, паміж сабой дамаўляцца. І вось чаму беларусам патрэбна ў гэтым удзельнічаць? Таму што калі прыйдзе момант сапраўдных выбараў у Беларусі, то беларусы павінны ўжо вырабатаць у сабе такія новыя звычкі дэмакратычнага перасварыцца ў грамадзяніна. каардынацыйнай радзе, щоб потым ужо не сварыцца на тых выбарах, якія будуць у Беларусі. У тым ліку, як я ўжо казала, вы сабе ўявіце, што вось мы атрымліваем сённяшнюю Беларусь, робім першую раду і атрымліваем раду другога складу. Так? Таму гэта... і для палітыкаў таксама гэта вельмі важна, таму каб не страціць навык агітацыі, для таго, каб не страціць навык кааперацыі са сваімі паплечнікамі. Уласна, пра агітацыю. Як яна будзе праходзіць? Спадар Віталій, я так разумею, што вы пойдзеце на выбары трэцяга складу. Як будзеце праводзіць гэтую агітацыю? Я еще не принял решение канчатковага, але Але агітацыя будзе праходзіць, па-першае, патрэбна сфармаваць, мы будзем прымаць супольнае рашэнне камандай, і у нас ёсць фракцыя ў каардынацыйнай радзе, я думаю, што хутчэй за ўсё мы прымем станоўчае рашэнне. Агітацыя будзе праходзіць па-першае, на супольнай пляцоўцы онлайн, на которой будуць прадстаўлены ўсе прадстаўнікі ўсіх дэмакратычных сілаў. Гэта нейкая старонка? Так, гэта будзе старонка таксама кіраваць і распрацоўваць, которая будзе каманда Паўла Лібера. І таксама мы спадзяемся на тое, што будуць дэбаты ў незалежных СМІ, будуць арганізаваны дэбаты онлайн, і таксама будзем наведваць тыя гарады, дзе найбольш беларусаў сёння жыве, каб можна было тэт-а-тэт, наўпрост маглі людзям задаць пытанне. Я толькі хацеў вярнуцца на так назад. Тое, што сказала Вольга Павук, вот якраз калі людзі збіраюцца гуляць у нейкія органы каардынацыйнай рады, пераходныя кабінеты, офісы і так далей, то, напэўна, не варта рызыкаваць і галасаваць за гэту гульню. Я, звяртаючыся да беларусаў, хочу сказаць, што чым важен гэты працэс. Я ацэньваю негатыўна, збольшага негатыўна вынікі працы мінулага склада каардынацыйнай рады. Але спроба арганізаваць выбары гэта ўпершыню. Упершыню, разумееце, вось ад вас будзе залежаць, дарагія беларусы, да? Ці людзі будуць далей працягваць гуляць у палітыку там і рабіць, трэніравацца, прадстаўляючы вас, ці яны будуць праводзіць тыя лозунгі, которые зусім далёка ад беларусаў. Вам не перашкаджае трэніравацца ўжо другое дзесяцігоддзе ў палітыцы? Мне не перашкаджае другое дзесяцігоддзе ў палітыцы рабіць тут і цяпер тое, што ад мяне залежыць. Напрыклад, я магу справаздачыцца тое, што... Так я лічу, што каардынацыйная рада, яна мусіць фармаваць знешнюю палітыку дэмакратычных сіл. Ці будуць зноў забіваць галаву беларусам, да, там, пашпартамі новай Беларусі, которые ніколі не будуць дзейсныя, іншымі летуценнымі марамі, альбо будуць змагацца за тое, каб, напрыклад, каб межаў паміж беларусамі і еўразвязаў не было, каб беларусам давалі візы, і каб беларусы маглі працаваць, каб яны не дыскрымінаваліся ў еўрапейскім звязе. Это то, што сёння турбуе простых беларусаў. І менавіта гэтым павінны займацца палітыкі. А яны сёння ад вас не залежаць дэ-факта. Іх прызначаюць. Вы ж таксама палітык. Так, і менавіта пра гэта мы заўсёды кажам, але, на жаль, наш голас... Чаму на знак пратэсту вы не пакінулі тады гэту каардынацыйную раду? Таму што пакідаць каардынацыйную раду, як і дэмакратычныя сілы, гэта безадказна. Пакідаць, это значыць пакідаць тым людзям, которые сёння надалей будуць займацца папулізмам. Пашпарта не будзе новай Беларусі. Я не ведаю. Я лічу, што пашпарт новай Беларусі... Вы ведаеце ці не? Пашпарт новай Беларусі – это фікцыя, за которой не стоит ніводных реальных полномоцтваў. Але это прыгожая фікцыя, которая падхопліваюць наши незалежныя СМІ. І піараць, дзеля чаго. Прапаганда таксама падхоплівае. Прапаганда? Спадару Андрэй, хацеў вас запытаць, як вы збіраецесь весці агітацыю? Па-першае, я не вельмі спец па агітацыі, але я спадзяюся, што... Але я хачу каардынацыйную раду. Не вельмі то хачу, але я пойду ў каардынацыйную раду, таму што я разумею, што гэта вельмі вялікая
праца. Гэта тая праца, якая можа быць карысная і вельмі важлівая для Беларусі. А працы мы не баімся, вот што я хочу сказаць. А агітацыя, як мы збіраемся яе весці, гэта, па-першае, казаць вельмі канкрэтныя і слушныя рэчы. Тыя, якія мы разумеем, калі слухаем беларусаў у дыяспарах, унутры краіны. І я таксама хацеў бы звярнуцца да беларусаў, да выбаршчыкаў, да тых смелых людзей, якія пойдуць і будуць абіраць наступны склад Координацыйнай рады, каб яны не слухалі, прабачце, калі ласка, не слухалі агітацыю ў якасці вельмі прыгожых слоў, я падтрымаю гаспадара Рымашэўскага, а глядзелі на канкрэтыку. Бо мы знаходзімся ў тым стане, калі канкрэтыка мае прынцыповае значэнне, і нам вельмі патрэбны канкрэтныя дзеянні, канкрэтныя кароткія планы, канкрэтныя рэчы, якія будуць рэалізоўвацца. Не распрацоўвацца, не марыцца аб іх, а рэалізоўвацца. А вы можете іх нівелировать і казаць аб тым, што яны маленькія ці вялікія, не ведаю. Гаспадар Андрэй, калі вы гаворыце пра канкрэтныя рэчы, то цягам 2 гадоў Координацыйная рада другога складу, фактычна 2 гадоў, бо яшчэ ёсць час, амаль што 2 гадоў, займалася толькі тым, што вырашала, як правесці выбары, і ледзь вырашыліся на гэта. Это маніпулятыўнае выказванне зараз. Чаму толькі тым? З гаспадаром Андрэем, пачакайце хвілінку. Это неправда. Я дам вам сказаць. Так, вы памыляецеся, і Координацыйная рада таксама рыхтуе і справаздачу аб сваіх дзеяннях. І я б хацеў, каб з гэтай справаздачай не ў якасці агітацыі, а ў якасці таксама справаздачы былі азнаёмлены як мага больш шырокае кола беларусаў. Там ёсць вельмі важлівыя рэчы, акрамя працэдур унутраных Координацыйнай рады і акрамя выбараў. І пасля таго, як вы азнаёміцеся з гэтай справаздачай... Вельмі ахвоча азнаёмлюся, калі буду мець доступ да гэтай справаздачы, бо заходжу на старонку ў інтэрнэце Координацыйнай рады, як кожны беларус сёння перад праграмай, і бачу апошнюю інфармацыю 27 лютага. Якія, спадару Віталь, канкрэтныя дзеянні? Я могу справаздачыцца за нашу фракцыю. Наша фракцыя стварыла як мінімум 2 камісіі і некалькі працоўных груп. Адна з іх камісія па справах студэнцтва. І літаральна некалькі дзён таму спадар Сергей, вы мелі гонар размаўляць са спадаром Паршынковым Александром, который ёсць кіраўніком этой студэнцкай камісіі. Ён распавядаў у эфіры, што гэта камісія займаецца канкрэтнай справай па дапамозе абароне беларускіх студэнтаў. Тое ж самае можна сказаць пра камісіі па адукацыі. Таму што ёсць безліч тых рэчаў, которые мы можам зрабіць тут і цяпер. Ну, напрыклад, паспрыяць беларускім выкладчыкам, звольненым беларускім выкладчыкам працаўладкоўвацца за мяжой, альбо паспрыяць таму, каб менш было бар'ераў, потому што сёння ёсць краіны, которые, напрыклад, не выдаюць візы, як Чэхія, студэнтам, нават которые паступілі ў вузы. Шмат вельмі рэчаў, которые зроблены за гэты час практычна. Калі гэта пытанне будзе вырашанае, ці будзе? Для того, каб гэта пытанне было вырашана, трэба як мінімум, каб яно ўздымалася. І камісія па адукацыі гэта пытанне ўвесь час уздымае разам з арганізацыямі, которые у Чэхіі лабіююць інтарэсы беларускай дыяспары. Ну, можна казаць і пра многія іншыя рэчы. Ось, напрыклад, у нас мы супольна з грамадскімі арганізацыямі збіраем подпісы за змену польскага заканадаўства для того, каб беларускія дзеці беларускіх імігрантаў мелі магчымасць дадатковай адукацыі, дадатковых урокаў для беларускай мовы, гісторыі. Вось такіх канкрэтных рэчаў акурат не хапае з боку вас, бо людзі пра гэта не ведаюць. Спадар Сергей, я згодна з вами. Пра гэта казаць, пісаць на старонках, а не 27 лютага апошняя інфармацыя. Сергей, я згодна з вами. Падпісвацца на Телеграм, каб знайсці, што адбываецца ў вас. Я згодна з вами, але я хочу звярнуць увагу, што тут, разумееце, у Координацыйнай радзе змагаюцца 2 канцэпцыі. Адну з іх прадставіла Ольга Павук. Вось мы, людзі, которые прыйшлі, і такіх, на жаль, большасць, прыйшлі ў Координацыйную раду дзеля таго, каб займацца дэбатамі і трэніравацца на будучыню, калі яны прыйдуць у парламент. І, напэўна, ад справаздачыцца ім няма пра што. На жаль, Вольга, вам няма пра што справаздачыцца? Такая пазіцыя пераважае. Ёсць вялікія вочы спадарэння Вольга робіць. Калі ласка. Так, я была сяброўкай феміністычнай фракцыі, і нам ёсць пра што справаздачыцца. Якія асноўныя дасягненні? Ну, па-першае, гэта квоты, якія ўсё ж такі прыняла Координацыйная рада, і мы шмат над гэтым працавалі. Мы лічым, што беларускія жанчыны шмат зрабілі для рэвалюцыі ў 2020 годзе. Увогуле беларускія жанчыны, яны вельмі актыўныя ў жыцці, і таму яны маюць большыя
павінны мець большай магчымасці быць прадстаўленымі ў кіраўнічых Але ці не органах. якасці прафесійныя павінны тут ўсё ж таки быць вырашальнымі, а не тое, мужчына гэта ці жанчына? Канешне, але вы павінны ведаць, што беларускія жанчыны, нават калі яны па квотах патрапляюць некуды, гэта не значыць, што яны некампетэнтныя. Проста калі я мару, што я зраблю некалі курс для мужчын па фемінізму, і вы зразумееце, што беларускай жанчыне ўвогуле нашмат цяжэй удзельнічаць у палітыцы і тым больш вось ваяваць за нейкія месцы. Яшчэ нейкія дасягненні, апроч квотаў? Наконт феміністычнай фракцыі мы склаліся амаль што ў канцы ўсяго тэрміна каардынацыйнай рады, але таксама мы падпісвалі пісьмы, ініцыявалі падпісанне пісем супраць гвалту супраць жанчын, абаранялі правы некаторых жанчын канкрэтных, так, не буду зараз называць іх імёны. Вось, і сапраўды я вельмі з вамі згодная пра тое, што не хапае канкрэтнай інфармацыі пра дзейнасць, штодзённую дзейнасць каардынацыйнай рады. Гэта наша хіба абсалютная. І ў гэтай сітуацыі ў мяне ўзнікае пытанне, чаму беларусу павінна быць цікава ўвогуле ўдзельнічаць у гэтых выбарах, канешне ж. Але таксама іншае пытанне, калі мы загаварылі пра агітацыю. Як вы плануеце пільнаваць сродкі, роўнасць у тым, каб гэтая агітацыя вялася раўнапраўна, аднолькава? Напрыклад, на дзяржаўным тэлебачанні яшчэ некалі ў Беларусі даваўся эфірны час, роўны для ўсіх. Вы маглі ім скарыстацца альбо не скарыстацца. Але сёння іншыя умовы, і калі нехта мае вялікія сродкі, вялікія іншыя магчымасці, ён можа бясконца займацца агітацыяй, купляць рэкламу і агітаваць за сябе і гэтак далей. А той, хто не мае такой магчымасці, што ён будзе рабіць? Як гэта кантраляваць, спадар Віталь? Ну, гэта важное пытанне, которое вы задаеце. Якраз пазіцыя нашай фракцыі палягала ў тым, каб роўныя магчымасці былі прадастаўлены для ўсіх суб'ектаў, которые будуць удзельнічаць выбараў. Аднак сёння мы можам прапанаваць толькі вось супольную платформу, на которой усе будуць мець роўныя магчымасці для прадстаўлення сваёй пазіцыі. Мы вельмі спадзяемся, што такія незалежныя тэлеканалы, як Белсат, як Еўрарадыё і іншыя, таксама прадставяць роўныя магчымасці ўсім незалежным СМІ, усім незалежным кандыдатам, дэмакратычным сілам, которые пойдуць на выбары. А в астатнім, конечно, апрыорі уже розныя палітычныя сілы будуць у розных умовах. Таму, напрыклад, Павел Латушка, калі ён узначаліць адзін са спісаў, яго сёння праглядаў на YouTube-канале напэўна больш, чым у Светланы Ціханаўскай. Таму это аб'ектыўная рэчаіснасць. Павел Латушка працуе так, усе гэтыя 4 і таму гады. я думаю, што тут уже імкнуцца до такой занадта камуністычнай, я бы сказаў, сацыялістычнай роўнасці не выпадае. Мы спадзяемся, што прынамсі вось тыя сродкі, которые ёсць, і незалежных СМІ, і каардынацыйнай рады, яны дадуць роўныя магчымасці. А дадаткова, конечно, працаваць, укладацца могуць усе. Я гляджу таксама на тое, як адбываюцца выбары ў дэмакратычным свеце. І тут вельмі вялікую ролю граюць апытанні грамадскай думкі. Як яны ўплываюць на тое, што адбываецца? Ці вы таксама робіце такія апытанні, даследаванні, глядзіце, як гэтыя механізмы працуюць? Можа, спадару Андрэй? Так, безумоўна, мы назіраем за той зваротнай сувязю, якую дае нам грамадства. На жаль, мы не маем на дадзены момант механізмаў зрабіць якаснае апытанне, альбо іх вельмі мала. Таму мы спадзяемся на тое, што, па-першае, беларусы самі будуць больш актыўна даносіць да нас зваротную сувязь, нават калі гэта будзе крытыка. То бок беларусы павінны шукаць палітыкаў? А не палітыкі грамадзянаў? У тым ліку, я спадзяюся на тое, што азначаная вамі сітуацыя стане нармалёвай, што беларусы адчуюць, што менавіта яны спадары палітыкаў, а не наадварот. І гэта адной з найпершых прынцыпаў, які б мы павінны былі трансляваць на супольніцтва. Беларусы павінны займаць больш праактыўную беларусы і пазіцыю да займаюць палітыкаў. больш праактыўную пазіцыю, закладаюць грамадскія арганізацыі, беларускія праваабаронцы дапамагаюць палітвязням і кажуць, навошта нам гэтыя палітыкі, калі мы павінны за імі бегаць і прасіць, каб яны нас паслухалі. Мы самі ўсё гэта робім. Гэта здорава. Тады я спадзяюся, што гэтыя палітыкі, якіх
таким чынам крытыкуюць беларусы, сойдуць з каардынацыйнай рады, а прыйдуць новыя палітыкі, за якімі не патрэбна будзе бегаць, якіх абяруць самі беларусы. У гэтым і сэнс выбараў, у гэтым і асноўны сэнс той працы, якую мы зараз робім. Каб гэтыя палітыкі, якіх абіраюць беларусы, якія ім падабаюцца, якія ім шчасцяць, прыйшлі ва ўладу. Вось навошта патрэбна ісці і актыўна ўдзельнічаць у выборах у Координаційную раду. Спадар Віталій, хочаце дадаць? Да, спадар Сергей, это важное пытанне, которое вы задали. Навошта простым беларусам удзельнічаць у выборах у Координаційную раду? Я лічу, што сёння усе дэмакратычныя сілы, не толькі Координаційная рада, але усе дэмакратычныя сілы все больш і больш адрываюцца ад інтарэсаў простых людзей. І не бывае так у свеце нідзе, што, ведаеце, ёсць такі добры палітык, ён не сходзіць, это пазіцыя Лукашэнкі, да, я вот такі добры, вы мяне выбіраеце, я ж і так вас усіх чую, кажа ён. Палітыкі мусяць залежаць ад людзей. На мою думку, адзіны шанс вось вернуць адэкватнасць, вернуць больш чалавечую, што ли, больш важную для простых людзей павестку, это паставіць гэтых палітыкаў у залежнасць ад простых людзей. Тады мы маем толькі адзін механізм насамрэч, это галасаванне. Якая б ни была дрэнная Координаційная рада, это сёння адзіны орган. Вот я хочу падкрэсліць, Координаційная рада это сёння адзіны орган, который прапануе людзям: прыйдзіце і, калі ласка, сфармуйце наступны склад. Якім ён будзе, сёння будзе залежаць ад тых людзей, которые прыйдуць прагаласуюць. Таму вось я лічу, што гэты эксперымент трэба зрабіць, і гэтую спробу трэба зрабіць інакш. Ну вось гэта катастрафічны разрыў, который уже сёння існуе, ён будзе толькі павялічвацца і нічога яго не спыніць. Дапусцім, што атрымалася у вас прайсці ў гэты трэці склад Координаційнай рады. Спадарыня Ольга, што вы будзеце прасоўваць там? Вось я лічу, што галоўная праблема – гэта крывая кааперацыя і наша увогуле ўся. Слухайте, у меня такі дрэнны гук, я чую сябе вельмі. Я выбачаюся за тое, што я вось так перарываюся праз гэта. Можа, пакуль кажаце, здыміце навушнікі. Будзе прасцей. Окей. Так, я думаю, што гэта дапаможа. Так, па-першае, я, як Вольга Павук, калі буду вылучацца на трэці склад Координаційнай рады, то я збіраюся падвысіць вось тую празрыстасць камунікацыі паміж не толькі самой рады з беларусамі, але і ўнутры. Таму што таксама вельмі ёсць шмат праблем пра тое, што недзе нечага не сказалі, астатнія пазлаваліся на гэты конт, і гэта дрэнна. Таму я б асабіста уводзіла нейкія накшталт такія прамыя сазвоны, як я раблю з чыноўнікамі. Я лічу, што прадстаўнікі фракцый таксама маглі б праводзіць вось такія прамыя размовы з беларусамі. Таксама я б хацела, каб на кожным паседжанні Координаційнай рады быў, напрыклад, журналіст, які будзе сачыць за тым, што адбываецца, і пісаць не толькі пра скандалы. Пытанне, ці захоча журналіст хадзіць на гэтае паседжанні. Я хадзіў на слуханні, напрыклад, кабінету з задавальненнем сачыў за тым, што адбывалася, но Андрей Павук можа тэлефанаваць і таксама запісваць розныя дзіўныя гісторыі з сябрамі Координаційнай рады. Напрыклад, спадару Андрей, можа, яшчэ вы скажаце, як вы бачыце тое, што вы будзеце рабіць? Званіць проста няма куды зараз. Так, у меня есть адказ на ваше пытанне, і гэта супрацоўніцтва. Супрацоўніцтва не схожых між сабой людзей, дзеянняў, грамадскіх аб'яднанняў. Не дамовы нават, не суразмовы, а супрацоўніцтва. Нам крытычна не хватае дзеянняў. Менавіта дзеянняў. І я вельмі жадаў, каб гэтыя дзеянні, каб гэтым дзеяннем і мэтазгоднасці былі падпарадкаваны ўсе нашыя дамовы і ўсе нашыя размовы. І спадару Віталь, што вы бачыце, калі пераможаце? Галоўнай мэтай, галоўным дэвізам маёй працы маёй каманды стане не жалезнай заслоне паміж Беларусю і цывілізаваным светам. Не жалезнай заслоне паміж Беларусю і Еўрапейскім звязам. Магчымасць вучыцца, магчымасць вандраваць, магчымасць працаваць, магчымасць весці бізнес у Еўрапейскім звязе для простых беларусаў. Сёння санкцыі, 90% санкций дзейнічаюць супраць простых беларусаў. Таму што цягнікі, которые не ходзяць, Лукашенко не ездзіць на этих цягніках. Самолеты, которые не лётаюць, Лукашенко не лётае на этих цягніках. Ад гэтага пакутаюць беларусы. Уводзіліся за ўдзел у вайне супраць Украіны, за пасадку самолета РНР у Менску, і супраць гэтага... Я сказаў не жалезнай заслоне,
паміж простымі Перагарнуць беларусамі старонку? і еўрапейскім Ці звязам. як вы гэта бачыце? Санкцыі павінны дзейнічаць супраць беларускага рэжыма і вводзяцца супраць беларускага рэжыма і тых людзей, которые То чаму не здесь сняли дзейнічаюць? Бо яны злачынцаў. ўвесь час Яны не уводзяць гэтыя дзейнічаюць, санкцыі таму што супраць беларускі- рэжыму акурат. Яны не дзейнічаюць, таму што беларускія палітыкі займаюцца папулізмам, гаворячы пра санкцыі і падтрымліваючы тыя санкцыі, которые А вводзяцца потым супраць выходзіць, што простых заходнія беларусаў. палітыкі гандлююць А з а беларускаліем. заходнія палітыкі не вводзяць дзейсных санкцый супраць беларускага рэжыма. І так не было. Таму не жалезнай заслоне паміж простымі беларусамі. Санкцыі павінны дзейнічаць супраць алігархаў. Вы ведаеце, што за апошнія 2 гады інвестыцыі еўрапейскага звяза еўрапейскіх краін у Беларусь павялічыліся. Ведаю. У тым ліку літоўцаў. Так, чаму І тады грошы за абыход санкцый таксама павялічылись. грошы за абыход санкцый, которые ідуць у кішэню Гэта ж не латушка придворных гандлюе, алігархаў. не латушка гандлюе з Лукашэнкам і не Ціханаўская, а гандлююць заходнія палітыкі і дазваляюць гэта А вы рабіць. хіба супраць санкцый? Я супраць таго, каб гэтыя санкцыі не працавалі, я за тое, каб яны запрацавалі. Я таксама за тое, каб санкцыі працавалі супраць беларускага рэжыма, а не супраць беларускіх грамадзян. І вось сёння Так як вы я гэтага за тое- дасягнеце? Паслухайце, Паедзеце ў Брусель, там станеце з плакатам ці як? адчыніць памежныя пераходы для беларускіх грамадзян, зменшыць колькасць адмоў у візах, которые, напрыклад, вось сёння выдае польскае консульства до 80% па розных звестках, да, адмаўляе беларусам у візах. Аднавіць турыстычныя візы для простых беларусаў, которые не ўдзельнічалі ў рэпрэсіях, разумееце, которые маюць права. Сёння Што беларусы перашкаджала дыскрымінуюць вам за сёння. гэтыя 4 гады гэта зрабіць? Пайсці ў польскае міністэрства замежных спраў, Мы гэта рабілі. паехаць у Літву. Мы гэта рабілі, мы То гэта чаму не робім. дасягнулі мэты? Таму што нашых сіл не хапае. Дастаткова, ведаеце што, вельмі шмат іншых галасоў, которые падтрымліваюцца беларускімі таксама незалежнымі СМІ часам, да? Тыя галасы, которые кажуць пра тое, што наадварот беларусаў трэба ізаляваць. І хай яны там зрынаюць Лукашенко. Вот мы тут павыязджалі в Гэта не Польшу, мой да? голас. Сядзім, не, ну чаму не ваш голас? Вы ж сёння вось зараз дэ-факта кажаце, што вы выступаеце за санкцыі супраць беларусаў. Вам тут у Варшаве Я добра кажу пра санкцыі, сядзець на беларускім таксама, тэлебачанні. таксама, як і Да? вам. І выступаць за вельмі- тое, каб беларусы сюды не прыязджалі просто. Беларусы Вось я сюды за тое, каб прыязджаюць. змяніць гэту Не пазіцыю. маніпулюйце, Я за не тое, што маніпулюйце, калі ласка. Паслухайце, я Я за тое. спадзяюся- не, Я спадар яшчэ буду Віталь. змагацца Не, за спадар тое, Віталь. што я яшчэ буду змагацца за тое, каб была створаны грамадскія Бо рады. маніпуляцыям кажу не. І на гэтым Спадар пастаўлю Сергей, кропку, спадар спадар Сергей, гэта Віталь. вы маніпулюеце. Вы ў мінулы не. раз абвінавацілі кіраўніцтва каардынацыйнай рады наўмысна, Паставім- што яны атрымліваюць грошы. Скажыце, калі ласка, адкуль у вас такія звесткі? Паставім Вы у ўзвялі гэтым паклёп у мінулым кропку. эфірі. То Сергей. ідзіце ў польскі Сергей. суд, то ідзіце Не, ў чаму? польскі суд. Давайте тады І калі пагаворым. вы дакажаце Але гэтую віну, так у вас то тады ёсць- мы будзем з вами Спадар размаўляць, а Сергей, я я вас выбачыце ў вельмі эфіры. заклікаю. А калі вы не бярэце ні за вас што, ніхто вельмі не бярэ ні за заклікаю што грошай, перастаць то няма ганьбіць пра што каардынацыйную раду. размаўляць. Адзіны орган, который сёння прапануе беларусам. Ніхто так не гамбіць складаць. каардынацыйную раду, як яна сама сябе. Дзякуй за гэтую размову, спадарства. І спадзяюся, што Сергей. ў новым складзе не будзе За ніякіх незалежную ганьбаў. журналістыку. Не будзе ніякай ганьбы ў новым складзе. Не будзе скандалаў, а будуць практычныя рашэнні, а беларусы паедуць, атрымаюць візы, і санкцыі будуць працаваць супраць Ну, калі рэжыму. вы не пралабіруеце. І на Христос гэтым у вас крос, я спадар Сергей. лобінгам не займаюсь Христос ніякім. воскрес. Дзякуй за гэтую размову. Вольга Павук, віцэ-спікерка каардынацыйнай рады, Віталій Ромашэўскі, сябра каардынацыйнай рады, Андрэй Жураўлёў, сябра каардынацыйнай рады.